Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. У эфире новины час мясцовы, у студии Олеся Ушакова и галоўнае сёння. Беларусь краіны незалежная. 3 ліпеня 1944 года столица Беларуси была вызволена от немецко-фашистских захопников. Кветки героям и ахвярам войны. У Беларуси стартовала масштабная акция ускладания кветок до помников войны и обелисков. Буцлаўскі фэст и цудоўны образ Божией Маці маладзечанцы далучыліся до самого массового паломніцтва у дзяржаве. Беларусь краіна незалежная. 3 чэрвеня не просто дата у гісторыі краіны. 75 год назад, 3 ліпеня 1944 года, столица Беларусі была вызволена от немецко-фашистских захопников. У гэты дзень краіна адзначае галоўнае дзяржаўнае свята – Дзень незалежнасці. Ва ўсіх беларускіх гарадах сустракаюць Дзень незалежнасці, якую наш народ атрымаў цаной неймаверных страт. Нямецкія захопнікі пакінулі пасля сябе жудасны крывавы след. Гэта быў загадзя распрацаваны, абдуманы і мэтанакіраваны план геноциду, знішчэння людей, разрабавання нацыянальнага багацця краіны, ліквідацыі дзяржаўнага ладу. На захопленай тэрыторыі нацысты адкінулі ўсе міжнародныя прававыя нормы. Злачынствы акупантаў па сваёй масавасці і страшнай жорсткасці не ведалі сабе роўных у гісторыі Беларусі. Паводле ацэнак спецыялістаў, Беларусь больш, чым якая-небудзь іншая краіна Еўропы пацярпела ад гэтай вайны. Кожны трэці беларус загінуў. Сёння боль памяці яднае беларусаў і дапаможа пазбегнуць трагедыі ў будучым. Сапраўдныя беларусы з маленства. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі напярэдадні Дня незалежнасці павіншаваў маладых маці і іх немаўлят з дзяржаўным святам. Госці са сталіцы прыехалі не з пустымі рукамі. У якасці падарункаў прыгожыя вышыванкі для маленькіх маладзечанцаў. Акция проводится уже 3 годы, и мэта, конечно, это віншаванне малых наших беларусікаў, як мы кажам, з днём імама, з днём незалежнасці. І гэта мэта дзень вышыванкі, у якой у вышыванцы в этом сімволіцы закладзены код беларусаў. І гэта вельмі важна, бо нашы продкі заўсёды верылі у магічнасць і самае галоўнае у тое, што ён здольны абараніць маладога маленечкага вот этого немаўляці чалавека. Ну, як і любого дарослага чалавека, бо на наших кашулях з прадвеку здаўна ёсць так званыя сімвалы і кады на розныя выпадкі жыцця. А незалежнасць, она ўключае ў сябе шмат абсалютна розных сімвалаў нашай краіны. У тым ліку і вось наши традыцыйныя коды, якія зашифраваны у орнаменте. Мне было сегодня приятно получить вышиваночку. Мой сын с удовольствием будет носить, когда подрастет немножечко. Родила я вчера в 9:15, весим мы 3750, 52 сантиметра, мальчик. Такія акцыі БРСМ праводзіць па ўсёй краіне. У кожным радзільным доме маладыя маці атрымалі абноўкі для сваіх дзяцей. Юбілейныя медалі 75 год вызвалення Беларусі ад немецка-фашысцкіх захопнікаў напярэдадні Дня незалежнасці уручылі ветэранам Вялікай Айчыннай вайны і вязням канцлагераў, гетта і турмаў Беларусі. Устаноўлены медаль згодна указу прэзідэнта рэспублікі. У маладзечнай медалі атрымалі больш за 30 вязняў. Гэта беларусы, якія цудам выжылі ў жудасных жорсткіх умовах. Вайна для іх была не проста словам, а незабыўнай страшнай часткай жыцця. Сведкаў вайны павіншаваў старшыня маладзечанскага раённага савета дэпутатаў Андрей Паукшта. 75 лет, как у нас чистое небо. 75 лет спокойной жизни нас, молодых, вас, пожилых. Хочу поздравить с этой замечательной датой. Хочу пожелать вам всем здоровья. И мы, законодательная, исполнительная власть, мы не забываем про вас. Юбілейныя медалі былі ўручаны кожнаму вязню і ветэрану. Да тых, хто па стане здароўя не змог прыйсці на ўрачыстасць, прадстаўнікі ўлады завіталі самі і павіншавалі са святам па месцы жыхарства. База дадзеных аб партызанах і падпольшчыках Беларусі стала агульнадаступнай. У Нацыянальны архіў штогод паступаюць сотні запытаў ад дзяцей і ўнукаў партызан і падпольшчыкаў, якія імкнуцца больш даведацца пра гісторыю сваіх сем'яў. Гэта база будзе каштоўна для навуковых і адукацыйных мэтаў. Зараз на партале размешчана каля 35 тысяч інтэрактыўных картак партызан. І гэта толькі пачатак, бо ў цэлым у архівах утрымліваюцца звесткі пра больш за 370 тысяч партызан і 70 тысяч падпольшчыкаў. Праект паслужыць дадатковым імпульсам да вывучэння гісторыі не толькі сваёй сям'і, але і краіны.
Кветкі героям і ахвярам вайны ў Беларусі напярэдадні 75-годдзя вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў стартавала маштабная акцыя, падчас якой актывісты БРСМ грамадскіх арганізацый ускладаюць кветкі да помнікаў і абеліскаў героям і мірным жыхарам, загінуўшым падчас вайны. Жыхары нашага рэгіёна таксама далучыліся да патрыятычнага мерапрыемства. Сёння мы усклалі вянкі до 9 магіл, дзе захаронены наши родныя і блізкія і проста землякі. З павагай мы адносімся і дзякуем ім за тое, што яны зрабілі для нас, за мірнае неба і шчасце для ўсіх нас. У Заскавічах сёлета добраўпарадкавалі помнік загінуўшым воінам і партызанам работнікі прадпрыемства НФ. Кіраўнікі аграгарадка, старшыня мясцовай ветэранскай арганізацыі, школьнікі ушаноўваюць памяць ахвяр вялікай айчыннай вайны не на словах, а на справе. Усе месцы воінскіх пахаванняў на тэрыторыі аграгарадка дагледжаныя і добраўпарадкаваныя. У Заскавічах ля помніка воінам і партызанам у гэтыя дні мясцовыя жыхары усклалі кветкі, ушанавалі памяць загінуўшых хвілінай маўчання. Вызваленне Беларусі, перамога ў маі 45-го – гэта тое, што аб'ядноўвае беларусаў усіх пакаленняў. Усе змагаліся. Адны на фронте з ворагам, другія у лясах партызанскіх, а многія у вёсках дапамагалі заваяваць вось гэту перамогу. Хто як мог. Мы сёння пражылі 75 год без вайны, без гэтай страшнай навалы. Рэха вайны ў Маладзечне бяшкодзілі другі за тыдзень снарад часоў вялікай айчыннай вайны. Снарад знайшла жыхарка Маладзечна і адразу паведаміла ў міліцыю. На месцы неадкладна выехалі супрацоўнікі раённага аддзела. 34-гадовая гараджанка распавяла, што ў яе на падворку займаліся уладкаваннем каналізацыйнай сістэмы. Падчас правядзення земляных работ быў знойдзены прадмет, падобны на артылерыйскі снарад. Сапёры вайсковай часці 5448 вывезлі артефакт у бяспечнае месца паблізу вёскі Чарчонава і прынялі меры да знішчэння, паведамілі ў РАОС Маладзечнага раёна. Зладжана і без эксцэсу ў Беларусі завяршыўся асноўны этап цэнтралізаванага тэставання. Абітурыенты праходзілі іспыты па сусветнай гісторыі навейшага часу. Для тых, хто не паспеў па ўважлівых прычынах зайсці ў аўдыторыі, разам з усімі вызначаны рэзервовыя дні. У горадзе пункт цэнтралізаванага тэставання быў адчынены на базе Маладзечнага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа. Абітурыенты пісалі тэсты па 11 прадметах. Арганізатары пастараліся зрабіць усё магчымае, каб прэтэндэнты на студэнцкі білет адчувалі сябе ўпэўнена і комфортна у аўдыторыях. А ўсе пытанні вырашаліся на месцах аператыўна. Учора палове 4 вечара была адпраўлена ў Мінск валіза з адказамі абітурыентаў па апошнім прадмеце. В этом году в нашем колледже зарегистрировалось более 7,5 тысяч абитуриентов для прохождения централизованного тестирования. Самым массовым был предмет по белорусскому языку. Зарегистрировано более 1500 человек. Вторым по рейтингу была математика. Органами комитета в ходе проведения централизованного тестирования осуществляется контроль за подготовкой и, собственно, самим проведением централизованного тестирования по всем вопросам, начиная от пропуска абитуриентов в здание, в котором осуществляется проведение централизованного тестирования, и заканчивая оформлением результатов, сбором вализы, передачей в Республиканский институт контроля знаний. И со стороны наших, как контролеров, мы не выявили никаких нарушений как со стороны организационной комиссии, так и со стороны самих абитуриентов. У Беларусі зменены правілы збору ягад, змененні зафіксаваны ў пастанове Міністэрства лясной гаспадаркі аб зборы дзікарастучых ягад. Дакументам зацверджана інструкцыя аб спосабах і прыстасаваннях для збору і загатавання лясных дароў. Згодна інструкцыі, збіраць ягады можна ўручную альбо пры дапамозе ручных прыстасаванняў. Варта адзначыць, што яшчэ недаўна іх выкарыстанне было незаконным, таму што не было ўсталяваных правіл да дадзеных прылад. Каб прыстасаванні не наносілі шкоду ягаднікам і не прыводзілі да знішчэння, прылада павінна адказваць наступным патрабаванням: складацца з ёмкасці, накапіцеля, ручкі і зуб'яў, адлегласць паміж якімі дазволена не менш, чым за палову сантыметра. Прыстасаванне можа быць зроблена з метала, дрэва альбо пластмасы. Падрабязную інфармацыю аб выкарыстанні такіх ручных прылад можна знайсці на сайце Міністэрства лясной гаспадаркі Рэспублікі Беларусь. Акрамя таго, спецыялісты нагадваюць, што збіраць ягады дазваляецца толькі спелыя і ў тэрміны, дазволеныя абласнымі выканаўчымі камітэтамі.
28 чэрвеня пачалося самае масавае паломніцтва ў Беларусі. Пілігрымка ў Буцлу стартавала яна з Баранавічаў і Ліды. У хуткім часе да іх далучацца і хрысціяне-католікі з Маладзечнай, якія адправіліся ў падарожжа сёння раніцай. Здымачная група МКТБ праводзіла вернікаў у дарогу. Збор каля чырвонага касцёла. Перад пачаткам паломніцтва вернікі просяць благаславення ў Господа на доўгі шлях. Наперадзе 100 кіламетраў, якія яны пройдуць пешшу. У Буцлаве Мядзельскага раёна, куды накіроўваюцца маладзечанцы, знаходзіцца абраз Маці Божай, што на працягу многіх стагоддзяў славіцца цудамі. Сёння асаблівы дзень у Маладзечні. Штогод пілігрымка вырушае з Маладзечна ў Буцлаў. Это десяткі кіламетраў шляху, которые, безумоўна, маюць свае цяжкасці. Трэба перамагаць чарговыя метры і чарговыя цяжкасці, якія ёсць звязаны з надвор'ем, з акалічнасцямі. Але ў першую чаргу гэта асаблівы час, у які можна задумацца пра самого сябе, пра свае адносіны з іншымі людзьмі, з сugрамадзянамі, а таксама пра свае адносіны з Богам. І думаю, што гэты шлях у першую чаргу плённы не таму, што мы фізічна нешта пераадольваем, а таму, што нашы і думкі, і сэрцы становяцца паўнейшымі, багацейшымі і больш адчуваем Бога ў сваім жыцці. Сярод удзельнікаў у асноўным моладзь, але ёсць больш сталае пакаленне і нават зусім маленькія дзеці. Малодшаму 8 месяцаў, 9 год, і там яшчэ ёсць старэйшы, 16. Цяжкасці усе баяцца, але паспрабуем пераадолець. Мы сёння ідзем і заўтра, а потым будзем адпачываць. Я ўжо не першы раз іду, ўжо 6-я моя пілігрымка. Штогод хожу, ні аднаго года я яшчэ не прапусціў. Вось хожу таму, што у нашым жыцці кожны дзень вот нейкая такая вот суета, работа, праца, дом, сям'я, дзеці. Не хапае часу пабыць з Богом, сам нас. А вось за гэтыя 4 дні ты як бы позабываешь про всю эту суету, ты остаешься побач з Богом, побач з Єзусом Христом, з Марією, Маті Божой. Можна размаўляць з ім асабіста, у сваім сэрцу, у сваёй душы. Важкія рэчы адпраўляюцца ў фургон аўто, якое пойдзе наперадзе паломнікаў. З сабой самае неабходнае, каб ісці было лягчэй. Пасля благаславення святароў і акраплення святой вадой калона пачынае рух. Перш чым каталіцкія вернікі пераступяць парог буцлаўскага касцёла, яны правядуць 4 дні ў дарозе. Можем уже ісці, крышы! Гоу! Хортик, только ты не отставай. Маладзечна мы идем до Буцлаўскай маці, кветкі ў сэрцы нясём, каб ахвяраваць. З малітвамі, спевамі і роздумам крочаць каталікі. Цяжкая дарога, але лёгка на сэрцы і душы, прызнаюцца паломнікі. Толькі што мы выйшлі з касцёла святога Айцапіо. Нас так прыкладна чалавек, можа, 160, 170, 150, можа, так, больш-менш. Вось, першы дзень пілігрымавання у нас да Вілейкі, там у нас начлегі. Вось там людзі нас, мясцовыя парафіяне, вернікі, разбяруць па сваіх хатах, дамах, каб пераначаваць. Ну і раніцай, пазней, 8 гадзін раніцай будзе святая імша, і далей будзем крочыць у бок Касцяневіч, напрамку Буцлава. Вось, да санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Традыцыйны буцлаўскі фэст адбудзецца 5 і 6 ліпеня. Гэтымі днямі аграгарадок наведуць тысячы паломнікаў, у складзе якіх будуць і нашы землякі. Трэба адзначыць, што ў наступным годзе падарожжа з Маладзечна да цудадзейнай іконы будзе ўжо 30-м па ліку. Алесь Ушаков, Іван Бялкоў, МКТБ. Гэта ўсе навіны на сёння. Тэлеканал МКТБ віншуе маладзечанцаў з Днём незалежнасці і Днём горада. Мірнага неба над галавой, любіце свой горад і шануйце сваю бацькаўшчыну. Далей даведайцеся аб надвор'і, добрых навін і да сустрэчы.